день, шановні глядачі каналу. Великий дякую господарю Николаю за его рупливую працу. А мне перед тем, как запросить вас в судовное местечко под Витебском, хотелось бы сказать несколько слов на угол о том, что такое сядиба. Сегодня мы с вами в гостях у Ильи Яфимовича Репина, у его сядибе Здравнёва под Витебском. Так вот, все ж таки хотелось бы так узгадать несколько об том, что было сказано на угол об роли сядибы в русской культуре, в белорусской культуре. Неколи академик Лихачев Дмитрий Сергеевич сказал так, что корни русской культуры в усадьбе. Ну, это же самое можно было бы сказать и об белорусской культуре. Вот, саправды, те больше 8 тысяч сядиб, которые были на территории республики на початок 20-го стагодия, саправды являлись родимой многих и многих знакомитых имен у нас на Беларуси. Это и военные деячи, это и великие знакомитые музыканты, как, ну, как той же Михаил Клеофас Агинский и шмат кто інше. Это знакомитые поэты, письменники, мастаки. На жаль, вельми сядибная культура вельми серьезно стратила за это неспокойное 20-е стагодие. И вот с той 8 тысяч белорусских сядибов у некой ступени захованности засталося зараз крыху больше 1200. Еще 300 сядибов, так подлічено, могут быть неяк адреставрованы, и они имеют некую еще ступень захованности. И 175 сядиб только находятся под аховой Дзяржинспекции по ахове историко-культурной спадщины. Ну вот у этом лику, у лику захававшихся, обновленных сядиб, докладней, и сядиба Репина Здравнёва под Витебском, куда мы вас за радостью запрошаем, сподіваємося, что вам тут сподобается. Так что Яловая аллея – это уваходная неколи въездная аллея у Репинскую сядибу, и калі ласка, по ёй до Репинского дома. Прошли у сердца сядибы по Яловой въездной аллее, мы вышли до дома, до головного сядибного дома, до дома аконома, дом управляющего. Ну, саправды, у каждой сядибы был целый комплекс забудов. Это были жилые, господарчие забудовы. Ну, ось, на жаль, конечно ж, забудова Репинской сядибы амаль что не заховалася. Одинное, что засталося, это старый склеп, який мы, я сподіваюсь, мы с вами убачим еще. У меня за спиной дом эконома, а за им неколи и шла целая такая великая господарчая частка сядибы, где был скотный двор, молотильный тох, рыга авин и иншие господарчие забудовы, ну, якой, знову-таки, повторюсь, не заховалася. Ну, уже наши глядачи уже ведают, кто бывал, особливо у нас, что Репин неколи набывая амаль 120 гектаров земли, 180, ну, помещица Софьи Яцкевич, якой належала это майонток. Так что был скот, были коровы, было 40 коров, было 4 кони и іншая дробная господарка. Ну, об этом мы завсёды рассказываем нашим наведывальникам. Конечно,
зараз у нас пакуль што гэтага нічога няма, хто ведае, можа прыйдзе час і мы нешта завядзём з гаспадаркі. Іншыя музеі робяць такія цікавыя крокі. Вось, так што, ну, а калі мы ўжо павернемся так тварам да наадварот, то мы ўбачым галоўны сядзібны дом, ну, аб якім хацелася б сказаць адзін. Ну, а вось і галоўны сядзібны дом. Ну, сапраўды, Рэпін быў не толькі вялікім мастаком, але і архітэктарам. Гэта яго план, гэта яго праект. І гэты дом, які Рэпін набывае вясной 1892 года у Софіі Яцкевіч, выглядаў на момант набыцця вельмі такім сціплым. І Рэпін так і пісаў, што іж жылішча скромнага і неўстроенага, я рішыў пастроіць сабе нечто прыспасобленае к абстаятельствам і местнасці. Это цитата с одного рэпінскіх лістоў. Ну, дарэчы, наши даведвальнікі, ходячы па сцяжынках рэпінскага маёнтка, могуць сёння чытаць шмат рэпінскіх лістоў, і наогул не толькі рэпінскіх, а і сучаснікаў, блізкіх Рэпіна. Вельмі цікавыя вытрымкі з лістоў. Так што гэта не проста інфармацыйныя таблічкі, якія вы ў нас можаце бачыць, а вось такія цікавыя речі. Ну, так ось про дом. Рэпін вирішив із такого теплого дома побудувати справді нечто таке незвичайне. Над домом надбудовується вежа. Ну, по-перше, другий поверх, де по спомінах сучасників була студія для мастаков. Відомий факт, що сюди з Петербурга, з академії мастацтву приїжджали вучні Рэпіна, жылі тут, працавалі. Ну, а далей, ужо над другім паверхам, надбудовується такая вельмі цікавая, можна сказаць, што казачная нават вежа з зубцамі, такімі вокнамі, байніцамі. Наверсе вежы была невялічкая майстэрня з выхадам на пляцовачку такую для таго, каб можна было паназіраць за прыродай. Ну і гэта ўсё і было адноўлена вось ўжо ў новым доме. Нагадаю, што аўтарам праекта па аднаўленні галоўнага сядзібнага дома быў, на жаль, ужо сышоўшы з жыцця Павел Павлович Кракалёў, які шмат працаваў некалі над гэтым праектам. І, канешне, вельмі дасканала гэта ўсё зроблена. Ну, я думаю, што яшчэ аб доме можна будзе нешта цікавае расказаць ўжо, калі мы будзем хадзіць па саміх пакоях Рэпінскага дома, выйдзем на тэрасы Рэпінскага дома. Ну, а пакуль што аб наваколлі, аб тым, што мы бачым побач з домам. Шановные наши наведвальники, потенциальные, я бы так сказал, мае сэнс, конечно, звернуть увагу на одиную у сядзібе аутентичную забудову, старый сядзібный склеп. Ну, калі так быть поуважливее крыху, то можно зауважить дату збудавання склепа 1895 год. И у листах Рэпіна за гэты год мы знаходим такие словы. Рэпін піша адной з сваіх вучаніц аб тым, што ваш пакорны слуга находзіць сабе ўцішэнне аб том, што робіць сейчас камень для строящегося в усадьбе погреба. Ну, такім чынам можна толькі уявіць сабе, што Рэпін і сам прымаў удзел у збудаванні гэтай збудовы. Так што варта відаць туды зайсці і все ж таки паглядзець, што там унутры. Так што, калі ласка. Пра цяк размовы трэба сказаць, што знешняя, калі знешняя частка склепа, яна была крыху
подбудована, отреставрована, то внутренняя частка склепа, она заховалася полностью. Ну, тут мы бачим весь масштаб этой забудовы, вот такие своды, камяни, мясцовая порода доломит, и снова таки Редлин пишет, в строительстве погреба используем дикий камень и местную породу. Мается на увазе просто валуны, которые выследать, когда мы спускаемся по лестнице сюда. И плитка, доломитовая плита. Ну, я нагадаю, что 12 ше тут по залежам доломита и вот эти пороги, которые были еще не так давно, до повышения уровня звены, и они об этом явно свечили. Ну так, что вот такие склепы. Тут заховывали продукты властной господарки, бо вядома, что в сядзібе были и коровы, и птушка, так что было и молоко, и мясо. На жаль, не заховался в сядзібе летник, где заховывали менавіта мясо. Так что, ну а склеп для заховывания городнины, садовины, ну и, видать, таких щодзённых продуктов уживания, какие были тут у семьи Рыбина. Ну вот, да, все, что можно сказать про эту забудову. Да, вот еще, что хотелось узгадать, что за свою уже шматгодовую историю склеп этой памятает не только подеи життя тут Рыбинах, але и подеи больше поздние. Это часы Великой Отечественной войны, когда по рассказам местных жихаров тут ратовались от карников. Мясцовые жихары жило час от часу навод до 10 сем'яў. Вядома, что гэты край это партизанский край. И вот Алексей Степанович Воробьев, на жаль, якийсь так сышоў з життя, рассказывал нам шмат об этом. Аб тым, як яны тут жили, ратуючыся от карателя. Ну, больш познія часы, тут уже был пионерский лагерь после военные годы, так что он так само карыстаўся послугами гэтага склепа для, ну, менавіта для заховывания продуктов. Ну, а потом сюда пришел музей, и это уже частка, можно сказать, что наша экспозиция. С домом есть немало цікавых месцев, об яких мы доведаліся з листов успамінов унучки мастака Татьяны Миколаевны Дьяконовой, якая некалі у своих листах с Франции зрабіла невялічкі план сядзібы. Так вот, мы доведаліся, что под вокнами майстерни, и это вядома таксама из листов Рэпіна, была збудавана такая вот горка для натурщиков. С гумором Рэпін называе ее Монблан. И зараз вы можете бачить ее тут у нас под вокнами майстерни Рэпінской. Ну, так, час от часу на ее уже любят пофотографоваться наведвальники нашего музея, опрацовать мастаки. Так что, ну, такое вот цікавое место, назва якого завсёды выклікае усмешку у наших наведвальнікаў. Вось такі вялікі Монблан мы бачым тут побач з Рэпінскім домам. У сядзібе захавалася некалькі месцаў, дзе з вялікай дакладнасцю можна сказаць, што былі створаны вядомыя ў сусвеце рэпінскія работы. Ну і адна з такіх работ гэта знакаміты рэпінскі восеньскі букет, асенні букет, партрэт старэйшай дачкі Веры. Работа первого летнего сезона 1892 года. За спиной Веры видать уже желтеющий такой осеньский сад. Ну и вот за нами уже молодый сад Здравнёвский. Але это, докладно, мы лічим это место. Побач с нами знакомитый Монблан, об яким уже шла гаворка. Так что менавіта тут и был створен этот знакомитый рэпінский твор.
Конечно, уже изменилась окаляющая природа, уже подросли древы, и не видать уже протилеглого берега Двины. Але коли вы приедете до нас неде ранней весной, те осенью, коли древы скинут листья, то вы убачите то лес, будет видать рака, ну и можно отчуть себе у далеким 1892 годе. Так что будем вас чекать, проезжайте. Дорожку по Липовой аллее находится еще один интересный объект, який на плане Татьяны Миколаевны мы нашли как дерновая скамья, те еще называла она вишневая пляцовка. Ну, саправда, она писала так, что налево же от сосны, ну, сосну мы так само не их так убачим, я сподіваюся на кадрах, налево же от сосны, писала Татьяна Миколаевна, была дерновая скамья, окруженная вокруг вишнями, где в хорошую погоду мы ставили стол, самовар и пили там чай. Ну вот так, что можно себе уявить семью Репиных, которые на этой пляцовце. Она у нас еще покуль что недопрацавана, конечно, крыху. Это скамья дерновая. Можно уявить себе Репиных, которые вот в такой добрый летний день ведучи такие неспешные размовы, так, сидели вокруг самовара, были гости у сядибе, и вот эту атмосферу, конечно, чудовную такую атмосферу сядибы мы стараемся обновить и зараз. Так что тут бывают наши святы музейные, ставится стол, ставится самовар, как это и было неколи давным-давно. Знову-таки звернемся до вспоминаю Татьяны Миколаевны Дьяконовой, внучки мастака, якая, как я рассказывал, дослала неколи с Франции в своих листах вспомины об их житті тут, об тим, как на угол выглядалась вся дзіба. Так вот, на плане Татьяны Миколаевны, побач с домом, означена старая сосна. И написала так, что под окнами спальни росла старая сосна. И вот мы сподяемся, что это именно то древо и заховалося. Оно помеж дерновой скамьей, об якой мы уже имели говорку, и самим домом. Ну, а далей терраса, видать, я так сподяюся, видать, терраса Репинского дома, первого поверха, на якой Репины любили так посидеть для самовара. Заховался, на счастье, фотоздымок. Репинская семья за столом для самовара на этой террасе. Ну, поколь что такая невеличкая таямница, над якой мы працуем, это карточная символика, якую вы бачите на огороджі от террасы первого поверха. Ну, як мы ведаем, что карточная гульня была вельми популярной у России, именно это у старых садибах, у старых домах. Ну, мы ведаем, что Репин был невеликим аматором карточной гульни, так что тут покуль что невеликая таямница, якую, я так думаю, мы с тягом часу обовязково вам раскрыем. Есть еще одно место такое цікавое у сядзібе, об яким варто нагадать нашим наведвальникам. Ну, почну с того, что в одном из листов, знов-таки, Репин пишет до Татьяны Львовны Толстой у Ясную Поляну, за якой веде такую вельми переписку, можно сказать, что частую. Так вот, пишет Репин: вспоминаю утренний кофе у вас на крокете, а у нас теперь тоже есть ровная, но слегка покатая к Двине площадка для крокета. Юра по ней закатывает на велосипеде. Ну, это мается на увазе сын мастака Юрий Репин. Ну, а мы с вами именовито на той, на тем самом месте, где неколи была эта пляцовка для крокета. Ну, нагадаю только, что это вельми популярная у России в конце
19 стагоддзя гульня, якая некалі прыйшла з Англіі, ну і вельмі прыжылася ў расійскіх сядзібах. Так што яна адноўлена ў нас, можа на крыху не тых памераў, якая набыла, але гэта тое самае месца, і ў нас ёсць і прыстасаванне для гульні ў кракет, так што гэта ўсё можна пабачыць на канале шануна гаспадара Мікалая і прыехаць да нас, замовіць гульню ў кракет, атрымаць гэты драўляныя шары, малаткі і пабыць тут на гэтым месцы, адчуць асалоду гэтай гульні. Ну, хто ведае, можа, мы нават у будучым таксама будзем падаваць каву на кракет. Гэта таксама не цяжка. Так што вось такое месца. Дзякуй за ўвагу. Мы з вамі ў Ліпавай алеі. Зноў такі, на жаль, это слово я буду часта ўжываць. Ліпавая алея, старая Рэпінская Ліпавая алея, не захавалася, але ліпа мае такую цікавую здольнасць. Яна вельмі хутка адрастае ад каранёў, так што вось гэтыя ліпы, ну ўжо пасляваенныя ліпы, яны ад старых, можна сказаць, што рэпінскіх каранёў. На жаль, знішчана было ў сядзібе шмат чаго ў часы акупацыі. Тая ж яловая алея, як расказывалі мясцовыя жыхары, яна была фашыстамі знішчана пад будаўніцтва умацаванняў, бліндажы былі з іх зроблены. Ну, на што пайшла ліпавая алея, это дакладна невядома. Ну, як бы тое ні было, мы з вамі у маладой і адначасова старой ліпавай алеі, якая была, можна сказаць, што неад'емлівай такой рысай кожнай старой дварянскай ці шляхецкай сядзібы. Ліпавыя алеі былі у кожнай сядзібе. Я гэта падкрэслю, і ось цікава, што будучы аднойчы у знакамітым Міхайлаўскім, пушкінскай сядзібе Міхайлаўская, стары экскурсавод, вельмі такі добры, нераўнадушны экскурсавод, расказваў нам, што, на жаль, пасля рэвалюцыі, калі знішчаны былі шмат якія дваранскія сядзібы, нішчыліся ў гэтым рэвалюцыйным запале нават ліпавыя алеі, і нават такі лозунг быў, вось гэта на дзіва толькі сёння, што «Унічтажай ліпу, как дваранскае дзерева». Ну, сапраўды, ліпа гэта такі вельмі, вельмі такое благароднае дрэва. Гэта не толькі добры меданос, хто займаецца пчалярствам, той ведае, але гэта і цудоўнае дрэва па характары па сваім. Но мяккае дрэва наогул па сваёй прыродзе. Ну і вельмі такое далікатнае, я сказаў бы, дрэва. Так што ліпавыя алеі рабіліся для прагулак, для нейкіх такіх рамантычных сустрэч, для роздуму, для паэтычных нейкіх такіх вось момантаў у жыцці старых сядзіб. Так што цудоўна, што яна ёсць, гэта ліпавая алея. У канцы расце адзіны, на жаль, захаваўшыся серабрыстая таполя. Зноў такі час не захаваў іх усе, але дрэва, ну, уражвае сваёй велічу, сваім такім аб'ёмам, сваім размахам. Так што, ну, відаць, я запрашу вас туды на хвілінку. Ну і вось у канцы непрацяглай ліпавай алеі знаходзіцца таксама адзін такі цікавы вельмі прыродны аб'ект. Гэта адзіная захаваўшаяся серабрыстая таполя, якая з'явілася ў Рэпінах. Ну, мы лічым, што маглі быць два варыянты. У сядзібе Койтава, што побач, а дарэчы, я нагадаю, што сядзіба, якую набывае Рэпін, мела дзве назвы, вось да, ўжо да назвы Здраўнёва. Гэта была назва малое Койтава, ці была назва Сафіюка. Так вось, вялікае Койтава, можна так сказаць, што непадалёку, так літаральна ў кіламетры адсюль,
таксама мае вось такія серабрыстыя таполі, і магчыма адтуль некалі гэта дрэва і прыйшло сюды. Яшчэ адна версія, адкуль гэта дрэва тут, это знаёмства Рыпіных з суседзямі, памешчыкамі, сям'ёй адстаўнога генерала Владимира Павловича фон Вітерфа, якія жылі на беразе ляснога возера у вёсцы, у сядзібе Чырвоны двор, Красны двор, што побач, ну тут уже крыху далей, чым Койтава, это кіламетры 4 адсюль. Там таксама захаваліся гэтыя серабрыстыя таполі. Ну і лічучы ось па гэтым, гэтыя дрэвы лічылі такімі асобнымі, нейкімі такімі для сядзіб. Ну, сапраўды, уражвае яго памер, вышыня, лісце серабрыстай таполі, бо чаму яна серабрыстая? Адваротны бок лістка, ён мае такі літаральна серабрысты колер і падобны на лісцік срэбры. Так што, ну, ось у нас уже ў сядзібе гэта дрэва атрымала такую репутацію дрэва, якое нясе нейкі вельмі такі зарад добры, энергетычны, і нашы наведвальнікі ідуць сюды, абдымаюць гэтую таполю, нешта шэпчуць гэтаму дрэву. Ну і як расказваў адзін з іх, што вы ведаеце, кажа, што пажаданні збываюцца. Так што людзі прыязджаюць сюды, ўжо ведаючы, што гэта стары таполь, ён выконвае нейкія людскія пажаданні, нейкія мары. Можа, яно і так, сапраўды. Побач з заліпавай алеяй і недалёка ад той жа серабрыстай таполі радок старых бяроз, які на плане Тацяны Мікалаўны адзначаны як венік. Ну, Рэпіны, дарэчы, былі, як вы ўжо зразумелі, з такім добрым пачуццём гумару. Венік, ну, менавіта таму, што, можа, рэзалі для лазні венікі, вось яшчэ з такіх маладых бяроз. Але зараз гэта ўжо старыя дрэвы. На жаль, некаторыя з іх ўжо сышлі з жыцця, засталіся толькі пні. Але гэта частка таксама невялічкага Здраўнёўскага парка, гэта таксама мемарыяльная частка. Парк невялічкі, які той жа Анатоль Тарасович Федарук некалі назваў такім пейзажным паркам. Это не невялікія паркі там перыяду рамантызму, это не рэгулярны парк, это парк, які вельмі так плавна ўпісваўся ў акаляючую прыроду. Можна сказаць, што нават можна было і не заўважыць, калі перайсці мяжу гэтага парка і выйсці проста на прасторы ўжо вакол сядзібы. Ну, так што бярозы, на шчасце, захаваліся. Варта толькі адзначыць, што усе рэпінскія дрэвы, усе дрэвы рэпінскага невялічкага парка, яны вельмі ўжо, можна так сказаць, што падрыхтаваліся да працы тут дэндрадактароў. Дрэвы вельмі адчувальна, мы гэта разумеем, што трэба лячыць. Ну, спадзяемся, што з намаганнямі Віцебскага дзяржаўнага педуніверсітэта мы атрымаем групу такіх вельмі адукаваных студэнтаў-біёлагаў, якія займуцца апрацоўкай дрэваў, іх лячэннем. Так што спадзяемся, што гэта адбудзецца хутка. Ну, у парках, у старых парках звычайна бывалі альтанкі, беседкі, як мы іх там больш не іх ведаем. Так што тут у сядзібе Рэпіна зараз ёсць дзве альтанкі. Гэта ўжо для патрэбаў нашых турыстаў, нашых наведвальнікаў. У Рэпінах не было гэтых альтанак. У лісце Рэпіна, адным з лістоў, мы сустракаем такія успаміны, што мы панаставілі скамеечак в саду, неяк пісаў Рэпін. Так што лавачкі мы таксама будзем
рабіць, як гэта і было ў сядзібе. Ну, а пакуль што хапае месца нашым наведвальнікам у гэтых альтанках, дзе можна так пасядзець, паслухаць птушак, паслухаць прыроду, там, цішыню, тое, ну, чаго вельмі часта не хапае нам зараз у гэтым мітуслівым гарадскім жыцці. Так што просім да нас у наш парк за адпачынкам. Усё тут у сядзібе Рэпіна побач, і вось недалёка ад ліпавай алеі, паміж галоўным сядзібным домам і ракой заходняя Дзвіна, знаходзіцца яшчэ адзін цікавы аб'ект. Гэта стары рэпінскі пруд. Ну, гэта па-руску. Рэпіны ўжо ўжываюць назву беларускую ў сваіх успамінах і пісалі, што у нас в усадьбе появилась сажалка. Ну, сапраўды, сажалка. Яна мела, можна сказаць, што некалькі прызначэнняў. Канешне, так, чыста такую гаспадарскую функцыю, утылітарную функцыю пруд меў, бо ваду трэба мець побач з драўляным домам у мэтах пажарнай бяспекі. Побач былі, відаць, невялічкія агароды ў Рэпінах, там вось у той частцы сядзібы, ну, куды мы ўжо глядзім так вось уздоўж сажалкі. Ну і, канешне ж, такая вось эстэтычная функцыя, якая ўсё ж такі галоўная, асабліва зараз. Рэпінская сажалка працягвае шматлікіх фатографаў, ну і, канешне ж, дзяцей і дарослых. У нас вось тут на недавно адзначаўшыся дзень музея з'явілася лодачка на сажалцы, бо пакуль што па Дзвіне яшчэ ёсць забарона хадзіць на лодках, а вось тут па Рэпінскай сажалцы гэта можна. Гэта дапамога, гэта падарунак на дні яшчэ аднаго сябра нашага музея, мясцовага жыхара Міхаіла Арцёмавіча Клопава. Дай Бог яму доўгага жыцця, здароўя. Ён падарыў музею шмат цікавых рэчаў. Ну і вось лодка і нават такая самаробная гармата, якая выбухнула навагоднімі петардамі. Адчыню гэты сакрэт у ноч музеяў. Таксама стаіць непадалёку адсюль на беразе Дзвіны. Ну вось, відаць, і ўсё, што я хацеў вам сказаць пра сажалку. Дадаць яшчэ магу толькі тое, што на плане Таціана Мікалаўны зноў-такі адзначана, што сажалка была абсажана івамі. Сапраўды, івы ёсць, але гэта вельмі старыя дрэвы, ўжо ў вельмі небяспечным стане, так што зноў-такі хачу сказаць, што мы вельмі чакаем біёлагаў да нас у сядзібу для лячэння старых дрэваў. Ну, вось, відаць, і ўсё. Ну і, канешне ж, галоўнае ўпрыгожванне гэтых месцаў – гэта наша заходняя Дзвіна. Рэпін шмат у сваіх лістах неяк піша так, з такім рамантызмам, я б сказаў бы, аб заходняй Дзвіне, што гэта цудоўная рака, праўда, ён ее называе такой злой, бурлівай і сердзітай. Ну, сапраўды, рака была вельмі такой свая, з таким сваім норавам, са сваім характарам. Это зараз яна стала цішэй, ну, ніжэй ад нас, у 15 кілометрах ўжо стаіць первая плаціна дзвінскіх гідраэлектрастанцый. На жаль, цячэнне стала спакайнейшым. Пайшлі пад ваду тыя парогі, якія неяк так вельмі ўражвалі Рэпіна. Ён так і пісаў, што гэта действительно горныя парогі, на которых вада шуміць. Ну, вось гэта ўражвала, канешне. На жаль, пра гэта зараз мы толькі можам расказваць і можам бачыць на старых фотаздымках. Некалі тут па берагах Дзвіны ішлі тыя самыя лайбашнікі, дзвінскія бурлакі, якіх тут сустрэў Рэпін, з якімі сядзеў ля вогнішча, варылі нейкую юшку ці кашу, і Рэпін слухаў іх размовы, іх расказы. Так што зараз Дзвіна ўжо не настолькі судаходная, як яна была раней.
это застается таким уже больше вспоминам уже об том, как жила рака, ведомая вельми у былые часы таким гандлёвым шляху. Но я думаю, что люди ведают историю, что это один из адресков ведомого старожитного шляху с варагов у греки. Ну, а у листах Репина шмат про двину, шмат про лес, які на протилеглом березе. Тут были створены знакомитые репинские работы, ну, особливо, конечно же, вспоминается лунная ночь Стравнева, месячная ночь, где по раце бежит такая вельми романтичная месячная дорожка, месячный шлях. И Надя Репина, средняя дочка мастака, с собаком Пегасом для ног на березе Двины. Минск, Национальный мастацкий музей Беларуси. Так что запрошаем наших наведывальников до нас. Особную подяку хотел бы выразить еще одному нашему сябру, автору всей этой працы, Миколаю Горбунову, за великий такой шлях, как подвижника, как аматора, как соправного майстра. Так что дякую великий ему и дякую усім тим, кто любит Здравнёва, кто проезжает сюда для отпочинку, для допомоги, просто как побыть в этой природной тиши, как насладиться гуками лесу, гуками птушек. Так что будем чекать вас с нетерпением у Репинской садиби Здравнёва под Витебском.